Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Журналісты далі супярэчлівыя ацэнкі будучай сёмай цывілізацыі, а аўтары распавялі падрабязнасці пра вампірскі The Blood of Dawn Walker, невыразны анонс кансолі Nintendo Switch 2 і рэлізы бліжэйшых дзён у новым відэа. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Адбыўся афіцыйны анонс кансолі Nintendo Switch 2. У ролику геймеры могуць убачыць толькі дызайн, кароткі тызер новай Mario Kart, а таксама заяўленую сумяшчальнасць з картриджамі і лічбавымі копіямі гульняў мінулага пакалення. Кампанія удакладніла, што некаторыя асобныя тайтлы з арыгінальнай кансолі Switch не будуць цалкам сумяшчальныя з другой кансоллю. Больш падрабязна раскажуць падчас будучай трансляцыі. Хутчэй за ўсё ў рамках пашыранай прэзентацыі Nintendo Direct, якая прызначана на 2 красавіка. Там жа прадставяць стартавую лінейку гульняў. Акрамя прэзентацыі, Nintendo запланавала цэлую серыю жывых мерапрыемстваў Switch 2 Experience, у рамках якіх зацікаўленыя гульцы з розных гарадоў свету змогуць асабіста памацаць новую кансоль. Кошт акцый Nintendo упаў на некалькі адсоткаў, цана па-ранейшаму застаецца на самым высокім узроўні за ўсю гісторыю Nintendo. Аднак гэта сітуацыя паказвае, што інвестары чакалі ад паказу Switch 2 большага. Некаторыя фанаты таксама аказаліся расчараваныя анонсам і назвалі яго сухім і сумным, асабліва на фоне таго, што знешні выгляд кансолі ўжо вядомы з уцечак. Некаторыя СМІ накшталт Eurogamer таксама выпусцілі калонкі пра тое, што засмучаны не толькі фарматам першага паказу, але і тым, што Switch 2 аказалася бяспечным апгрэйдам і толькі дапрацаваным канцэптам арыгінальнай Switch. Журналісты GameSpot назвалі ролик з кансолю бляклым і сумным карпаратыўным анонсам прадукту, у якім няма вядомага духу забіяцкай Nintendo. Як заявіў журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер, Nintendo вырашыла прадставіць кансоль цяпер за 2,5 месяцы да прэзентацыі ў красавіку, каб іншыя распрацоўшчыкі маглі анансаваць свае парты для кансолі. А як вам, паважаныя гледачы, прэзентацыя Switch 2, ці не здаецца, што падобныя паказы варта рабіць больш гучна і захапляючы? Firaxis Games дала магчымасць прэсе і блогерам пагуляць у бету Sid Meier's Civilization 7, асвятліць у аглядах дазволілі толькі 2 першыя эпохі. У сёмую цывілізацыю распрацоўшчыкі ўнеслі шэраг вялікіх і не вельмі змяненняў, таму прыхільнікам серыі важна запускаць яе без якіх-небудзь прадузятасцяў. Напрыклад, адна з галоўных асаблівасцяў новай гульні тычыцца правіцеляў. Цяпер геймеры не выбіраюць народ, які трэба весці скрозь гады. Замест гэтага карыстальнікі прымерыць на сябе аватар лідара, які у кожнай новай эпосе павінен змяніць падначаленую нацыю. Цытата журналіста IGN. Выпрабаваўшы на сабе пераход з антычнасці да эпохі даследаванняў, я магу дакладна сказаць, што гэты новы падыход павінен заінтрыгаваць аматараў цывілізацыі, якім падабаецца з галавой паглыбляцца ў геймплей. Прадстаўлены шырокі выбар народаў і ў тандэме з вашым лідарам, калі гуляць з розумам, могуць утрымацца моцныя камбінацыі. Канец цытаты. Пры пераходзе ў новую эпоху ўсе канфлікты канчаюцца, ваенныя адзінкі знікаюць або трансфармуюцца ў іншыя. Са сталіцай нічога не адбываецца, але астатнія гарады адкатваюцца да статусу паселішчаў. Цытата журналіста The Gamer. Я ўсё яшчэ не разумею, як ставіцца да змены эпох. Яна здаецца разрозненай. Таксама мне абавязкова трэба змяніць і цывілізацыю, таму цяпер я рымскі Канфуцый. У гэтым няма ніякага сэнсу. Гэтая сістэма не спадабалася мне ў Humankind, і як тут да я ставіцца, я не ведаю. Канец цытаты. Нагадаю, эпоху ў Civilization 7 цяпер толькі 3: антычнасць, эпоха даследаванняў і сучаснасць. А дыпламатыя цяпер зведзена да валюты, пункты ўплыву, і за іх вы купляеце па фіксіраванай стаўцы права прахода праз чужую тэрыторыю і гэтак далей. Каб зрабіць геймплей цікавейшым, распрацоўшчыкі ўкаранілі шэраг мэт для эканомікі, культуры, навукі і ваеннай справы. Калі іх дасягнуць, разблакіруюцца прэміі для вашай цывілізацыі да канца эпохі. Напрыклад, каб атрымаць ваенны залаты век, неабходна кантраляваць як мінімум 12 паселішчаў. З'явіліся камандзіры армій, і цяпер на адной плітцы можна размясціць некалькі ваенных адзінак і рухаць іх па карце адной групай. Дарэчы, толькі камандзіры зараз атрымліваюць павышэнне. У астатнім гульнявы працэс застаўся ранейшым. У пачатку партыі геймерам уручаюць пасяленца, які засноўвае горад. Разведчыкі даследуюць навакольную тэрыторыю, натыкаюцца на цуды свету, руіны, курганы і лагеры.
трейлеры. Пераважная колькасць журналістаў і блогераў засталася пад добрым уражаннем ад 7-й часткі. Многія ацанілі вяртанне да больш рэалістычнага візуальнага стылю, зразумелае навучанне, добрую прадукцыйнасць і цікавыя новаўвядзенні. Civilization 7 вырашае многія праблемы, якія з'явіліся ў 6-й частцы, і гуляць у яе адно задавальненне, падзяліўся рэпартёр Windows Central. Аднак некаторым сямёрка падалася менш складанай і глыбокай, чым папярэдніцы. Да рэліза Sid Meier's Civilization 7 на ПК, асноўных кансолях і Switch засталося крыху менш за месяц. Запуск адбудзецца 11 лютага, а для ўладальнікаў больш дарагіх выданняў ужо 6 числа. У Беларусі недаступна. Іншыя рэгіёны 299 злотых і 2999 грыўняў. Студыя Rebel Wolves раскрывае падрабязнасці свайго амбіцыйнага вампірскага экшн-РПГ The Blood of Dawn Walker. Пратаганістам будучай гульні з'яўляецца паказаны ў дэбютным трэйлеры юнак Коэн, які ў спробе выратаваць хворую сястру сутыкаецца з групай вампіраў. Пасля гэтай сустрэчы Коэн сам робіцца напалову пачвара, яго сілы прыкметна саступаюць чыстакроўным крывасмокам, але наўзамен, напрыклад, яму не шкодзіць сонечнае святло. Няпоўная трансфармацыя героя тлумачыцца аргірозам, хваробай, пры якой у арганізме адкладаецца доза срэбра. Гэта сапраўды існуе ў нашай рэальнасці, але наўрад ці бы дапамагло вам ад ператварэння на вупара. Здольнасці Коэна залежаць ад часу сутак. Іншымі словамі, гульцам варта чакаць два віды геймплея. Пры дзённым святле персанаж роўня простаму чалавеку і можа памерці ад звычайнага ранення, а ўначы ў справу ўступаюць яго звышнатуральныя здольнасці. Усяго будзе 3 дрэва паляпшэння: чалавечае, вампірскае і агульнае. Паўнавартасны стэлс у гульні не чакаецца. Пра баявую сістэму распрацоўшчык толькі абмовіўся, што гэта не Souls-like. Хоць у пачатку сваёй гісторыі Коэн і з'яўляецца станоўчым персанажам, у гульцоў будзе магчымасць адыграць сапраўднага злыдня і цалкам аддацца дэструктыўным жаданням яго вампірскай сутнасці. У плане структуры апавядання распрацоўшчыкі робяць акцэнт на нелінейнасці. У якасці прыкладу прывялі Fallout 2, якую можна прайсці за лічаныя хвіліны, калі ведаць, куды ісці і што рабіць. Гэтак жа і ў The Blood of Dawn Walker сям'я Коэна аказалася ў зняволенні ў вампірскім замку, куды можна накіравацца адціліць не ад самага пачатку. Ці пабадзяцца па свеце 30 унутрагульнявых дзён, якія будуць рухацца толькі ў пэўныя сюжэтныя моманты, ці, магчыма, як у сярэдневяковым квесце Pentiment, пасля кожнай важнай размовы ці дзеяння. А пакуль проста боўтайце па горадзе, час стаіць. Здольнасці вампіраў адрозніваюцца ў залежнасці ад іх паходжання. У інтэрв'ю асабліва прымецілі мангольскага вампіра па імені Бакір. Як заяўляюць распрацоўшчыкі, гэта надзвычай важны для сюжэта персанаж з вельмі багатай гісторыяй. Падзеі The Blood of Dawn Walker разгортваюцца ў выдуманай даліне, акружанай карпатскімі гарамі. Як адзначылі яшчэ да анонса, адкрыты свет гульні саступае па маштабах трэцяму ведзьмару і больш супастаўны з Тусентам з дапаўнення кроў і віно. The Blood of Dawn Walker – першая частка цэлай запланаванай сагі, а таму гісторыя для пачатку будзе дастаткова камернай у межах аднаго рэгіёну. І са слоў распрацоўшчыкаў, у наступных частках мы будзем падарожнічаць ужо па іншых эпохах. Гульня ствараецца для ПК і кансоляў. Старонкі з тым пакуль няма якай тэрмінаў рэліза. Паўнавартасная прэзентацыя геймплея адбудзецца гэтым летам. Студыя Touch Production паведаміла, што онлайн-пудзілка Whisper Mountain Outbreak запусціцца ў трэцім квартале 2025 на ПК. На дварэ 1998 шахцёры адкапалі руіны ў нетрах гары Бісік і мімаволі выпусцілі старажытны жах. Наваколлі ахінуў туман, людзі пачалі чуць шэпты і бачыць пачвар. Вы і вашы сябры павінны выжыць у гэтым кашмары. Монстры нападаюць на герояў хвалямі, ад паскуд можна адбівацца з дапамогай халоднай і дальнабойнай зброі. Ключ да поспеху – камандная праца. Выкарыстоўвайце кругавое меню для камунікацыі, падымайце параненых таварышаў і дзяліцеся прыпасамі. Акрамя таго, вам трэба будзе разам вырашаць загадкі, шукаць ключы і адчыняць дзверы. Лор у гульні таксама маецца, яго будуць падаваць праз запіскі і дыялогі з NPC. Старонка Steam Whisper Mountain Outbreak даступна ў Беларусі як і дэмка гульні. Вядомы польскі выдавец 11-біт Studios анансаваў тактычную гульню Death Howl з механікай збору калод і Souls-like элементамі. У Death Howl гульцы выступяць за паляўнічую па імені Ро. Па сюжэце яна адпраўляецца ў свет духаў, каб вярнуць свайго сына. У ходзе падарожжа гераіня сутыкнецца з бязлітаснымі стварэннямі, з якімі прыйдзецца пазмагацца. Баі ў Death Howl будуць праходзіць на невялікіх лакацыях у пакрокавым рэжыме. Гульцы змогуць выкарыстоўваць розныя здольнасці і навыкі ў фармаце карт. Па
Па меры праходжання можна будзе паляпшаць калоду, а таксама падладжваць яе пад уласны стыль гульні. Якія канкрэтна механікі павінны нагадваць Souls-like, пакуль невядома. Рэліз Death Howl адбудзецца ў гэтым годзе на ПК. Дэмаверсія гульні выйшла 20 студзеня, старонка Steam даступна ў Беларусі. Перайдзем да рэлізаў бліжэйшых дзён. Асноўнае адрозненне Jotun Slayer Hosts of Hell ад іншых прадстаўнікоў жанру а-ля Vampire Survivor – маляўнічая графіка і старажытна-скандынаўскі сеттынг. У якасці праціўнікаў выступаюць арды пачвар і монстраў з Хельхейма, свету мёртвых, адкуль паводле паданняў пачне свой шлях войска Хель у Рагнарок. Напаўненне лакацыі адпаведныя ледзяныя пусткі і разбураныя храмы і змрочныя лясы. Геймплей стандартны для падобных забаў. Бегаем па арэнах, б'ём праціўнікаў аўтаматычнымі атакамі і падбіраем камбінацыі навыкаў і умеласцяў. Vampire Survivor ў скандынаўскай міфалогіі выходзіць у ранні доступ 21 студзеня на ПК. Старонка Steam даступна ў Беларусі, як і дэмка гульні. У красавіку мінулага года распрацоўшчыкі парадавалі фанатаў легендарнай Dwarf Fortress бета-версіі новага рэжыму «Прыгоды». Праз крыху менш за год аўтары паведамілі, што поўная версія выйдзе ўжо 23 студзеня. Гэта абнаўленне будзе ўтрымліваць новаўвядзенні для абодвух рэжымаў «Прыгод» і «Крэпасці». Нагадаем, у новым рэжыме геймерам замест будаўніцтва і пашырэння крэпасці дворфаў прапануюць прымерыць на сябе ролі канкрэтных герояў і асабіста адправіцца на сустрач прыгодам у адзіночку ці ў складзе партыі. Гульцы могуць мець зносіны з іншымі персанажамі, даследаваць падзямеллі, змагацца з монстрамі і гэтак далей. Як і ў рэжыме крэпасці, у прыгодзе ўсё яшчэ прысутнічае глыбокая сістэма сімуляцыі падзей аж да нязначных дробязяў, а дзеянні герояў падрабязна апісваюцца ў журнале. Падарожнічаць можна як ва ўжо абжытым свеце, так і ў згенераваным з нуля. Арыгінальны Dwarf Fortress каштуе ў Беларусі $14,5, іншыя рэгіёны 139 злотых і 480 грыўняў. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсарам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт, а за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і вядома, запісвайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!